Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння вас чакае шмат пазнавальнага, цікавага і карыснага. І пачаць сёння я прапаную... З адказа на маё пытанне. Ну, можна і так. Вось і выдатна. Лесік, я часта чую назву птушкі сініца. Ты не толькі назву чуеш, а і саміх птушак, Кася, і бачыш іх сама даволі часта. Напрыклад, у гарадскіх парках. А вось у гэтым я не ўпэўнена. Сініца, як гаворыць назва, павінна быць сіняй. А ў нас у парках сінія птушкі дакладна не лятаюць. Кася, сініцамі птушак назвалі не за колер апярэння. А за што? Калі у Касі з'явілася такое пытанне, думаю, і гледачам будзе цікава даведацца, чаму сініца называецца сініцай. Давайте увогуле пазнаёмімся з гэтай сімпатычнай птушкай бліжэй. Ой, такую птушку я сапраўды часта сустракала, але пёркі ў яе зусім не сінія. Чаму яна называецца сініцай? Каб гэта зразумець, трэба проста уважліва паслухаць таленавітую спявачку. Ага, здаецца, я пачынаю разумець. Чакай, Лесік, але сініца спявае не сінь-сінь-сінь, а зінь-зінь-зінь-зінь. Правильно, Кася, спачатку птушак так і называлі. Зінька, зініца. Але паступова зініца ператварылася ў сініцу. З назвы разабралася. Цяпер давай разбірацца далей. Мне здаецца, што у нас сініц можна сустрэць увесь год. Я не памыляюся? Ніколькі. Птушкі на поўдзень зімой не адлятаюць. Ай, якія морозаўстойлівыя сінічкі. У дзікай прыродзе іх можна ўбачыць на ўзлесках, па берагах вадаёмаў. А яшчэ птушка з задавальненнем селіцца каля чалавечага жылля і зусім не баіцца людзей. Вось чаму сінічкам падабаецца жыць у гарадскіх парках і скверах. Яшчэ іх можна сустрэць у дачных і сельскіх садах, асабліва ў халодную пару года. Бо каб перажыць халады, сініцам трэба добра харчавацца. Цяпер буду ведаць і абавязкова падкармліваць гэтых птушак. Калі будзеш рабіць гэта рэгулярна, птушкі з задавальненнем будуць прылятаць зноў і зноў. Ага, так і буду рабіць. Абавязкова пасябрую з цэлай чародкай сінічак. Між іншым, абараняць і прывячаць гэтых птушак, як і шпакоў, людзі пачалі спрадвеку. Дакладна вядома, што яшчэ ў 14 стагоддзі ў Германіі Людзьвігам Баварскім быў выдадзены ўказ, які накладаў буйны штраф на чалавека, які пакрыўдзіў сініцу. Ого, атрымліваецца, сініцы знаходзіліся пад каралеўскай аховай. Яны падабаліся і простым людзям. Раней многія трымалі сініцу ў дамах, як папугаяў. А чаму не? Птушкі таксама прыгожыя і спяваюць цудоўна. А яшчэ сініцы вельмі спрытныя, выдатна манеўруюць. У палёце робяць хуткія павароты, калі хочуць злавіць казурку. Сінічкі, да хуткай сустрэчы. Я абавязкова прыйду да вас з пачастункамі. Так, трэба не забыцца. На што, Кася? Як на што? Зараз наступае самы складаны час для птушак. Узімку ім цяжка здабываць ежу. Значыць, мы павінны дапамагчы. Правильно, Кася. Крупы, семечкі, арэхі зусім не будуць лішнімі вавёркам і птушкам. Значыць, пачынаем добраранкаўскую акцыю. Дапамажы птушкам і звярам. Выдатная ідэя, Кася. Далучайцеся, сябры, частуйце птушак, і яны аддзячаць вас цудоўнымі спевамі. Для сінічак можна павесіць на галінкі невялічкія кавалачкі несалёнага сала. Ім яно вельмі падабаецца. Абавязкова так і зробім. А зараз... Хочаш, каб я адказаў на яшчэ адно тваё пытанне, Кася? Кася, дай Лесіку крыху адпачыць. Адпачывай, разумнік. Толькі спачатку уключы нам і гледачам ранішні мультфільм. Добра, уключаю. Дзяўчынкі, я хочу у вас спытацца. Як думаеце, можна правесці матч па пляжным баскетболе у кузаве аўтамабіля? Упэўнена, што нельга. Мне падабаецца гэты від спорту, і я неаднойчы глядзела матчы па тэлевізары. Там гуляюць на даволі вялікай пляцоўцы.
Шчыра кажучы, і я сумняваюся, Лесік. Ці гэта павінна быць проста гіганцкая машына? А вось і дарэмна сумняваецеся, дзяўчынкі. Матч у кузаве аўтамабіля сапраўды прайшоў. Лесік, не веру. Я хочу гэта убачыць. Калі ласка, глядзіце і здзіўляйцеся. У горадзе Жодзіна 27 верасня на заводзе БелАЗ прайшоў дзень адчыненых дзвярэй. А, я ведаю, на гэтым заводзе выпускаюць вельмі вялікія самазвалы. Вялікія, але не гіганцкія. Гэта як паглядзець, Кася. Уявіце, упершыню ў гісторыі зоркі пляжнага валейбола згулялі у кузаве самага вялікага кар'ернага самазвала ў свеце. Матч прайшоў на вышыні 3 паверхаў. Паглядзіце, у самазвале сапраўды размясцілася валейбольная пляцоўка. Ну і ну, не ўбачыла б, ніколі б не паверыла. А як гульцы падняліся ў кузаў? Іх разам з суддзямі і фатографамі даставілі на пляцоўку пры дапамозе спецыяльнага пад'ёмніка. Цікава, не страшна было спартсменам гуляць на такой вышыні? Думаю, крыху страшнавата, але разам з тым вельмі цікава. Сябры, пагадзіцеся, нам ёсць чым ганарыцца. У нашай краіне выпускаюць самыя вялікія самазвалы ў свеце. Дзякую, Лесік, што расказаў нам пра гіганцкія машыны і пра незвычайны матч. Дарэмна мы табе не паверылі. Нічога, я не пакрыўдзіўся. Наадварот, мне прыемна, што атрымалася здзівіць вас. І гледачоў таксама. Ты нас здзівіў, а мы цябе і гледачоў зараз павесялім. Глядзім вясёлы ранішні мультфільм. Сябры, а зараз мы хочам нагадаць вам пра адну вельмі важную рэч. Зараз на вуліцы рана цямнее, таму на дарогах трэба быць вельмі уважлівымі. Спадзяемся, вы ніколі не парушаеце правілы дарожнага руху. Пераходзіце дарогу толькі на зялёны сігнал светлафора ці па зебры. І абавязкова носіце флікеры, бо ў цемнаце вадзіцелям вельмі складана вас убачыць. Будьце такімі ж дысцыплінаванымі пешаходамі, як наш знаёмы Мішка. Ён атрымлівае ад нас званне знаўцы правілаў дарожнага руху. А вось і наш выхаваны пешаход. Мішка жыве на адным з Курыльскіх астравоў і на зубок ведае, як трэба пераходзіць дарогу. Ён не спяшаецца, але і не затрымліваецца на праезджай частцы. Пераходзіць па зебры і адпраўляецца на прыпынак, каб там спакойна чакаць свой транспарт. Сябры, будьце як гэты Мішка і ніколі не парушайце правілы дарожнага руху. І ваш шлях заўсёды будзе бяспечным. А зараз для ўсіх выхаваных пешаходаў наш падарунак – чарговы ранішні мультфільм. Сябры, а зараз надышоў час развітвацца. Бо ўсім трэба спяшацца па справах. Лесік, а ў нас што, не засталося некалькі хвілін на яшчэ адзін мульцік? Касі, як заўсёды, мульцікаў не хапіла. Ды мульцікаў многа не бывае. Я ж хачу, каб усе дзеці пабеглі па справах у выдатным настроі. Добра, Кася, угаварыла. Толькі спачатку давай развітаемся з гледачамі. Дамовіліся. Сябры, правядзіце сённяшні дзень цікава, карысна. А самае галоўнае – весела. А зараз давайте дамовімся пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце. І ў падарунак ад мяне яшчэ адзін мульцік. Глядзіце.